Упершыню у гісторыі беларускіх прэзідэнцкіх выбараў у дзень выбараў Лукашенко правёў прэсавую канферэнцыю для журналістаў беларускіх і замежных. Яна цягнулася 5 гадзін. Чаму ўпершыню? Звычайна Лукашенко рабіў прэсавую канферэнцыю на другі дзень пасля выбараў, калі ўжо былі першыя вынікі папярэднія, і Лукашенко даваў прэсавую канферэнцыю ў рангу выбранага прэзідэнта. Цяпер жа сітуацыя такая, што выбары не закончыліся. І ў прынцыпе вынікаў выбараў як бы фармальна то і няма. І таму незразумела, ў якім рангу выступаў Лукашенко. Але мусіць ён вырашыў, што навошта гуляць у гэтыя гульні, усім і так усё зразумела. І таму як бы адкінуў усю маскіроўку і тым самым прадэманстраваў, што ні ў кого няма сумненняў, якія будуць вынікі выбараў, і ні ў кого няма сумненняў, што азначаюць, што такое ўвогуле беларускія выбары. Другі момант – гэта тое, што большасць пытанняў былі даволі камплементарныя. І нават людзі, скажем так, не з беларускіх медыяў і не з расійскіх медыяў, а з іншых, скажем, прадстаўнік Арменіі, прадстаўнік Малдовы, нават прадстаўнік Італіі, рабілі такія даволі камплементарныя пытанні. Хоць былі і пытанні вострыя. Калі казаць увогуле пра змест прэсавай канферэнцыі, то Лукашенко фактычна паўтарыў усе свае старыя наратывы. Калі гаварыць пра нейкія новыя факты, то хіба можна азначыць толькі, што з выступу Лукашэнкі стала вядома, што Марія Калеснікава не напісала прашэнне пра памілаванне, і з-за гэтага яна не пападае ў стан людзей, якіх вызваляе, якіх Лукашенко помиловал. Я просто к тому, что если никому рот закрывать нельзя, может быть, пора открывать вот эти камеры и выпустить этих заключенных. И Марию Колесникову, и Сергея Тихановского. Опять ты за Марию, боже мой. Ты говоришь про закрытие рта или закрытие в тюрьме кого-то? Если рот, это одно. Но если тюрьма, это тот, кто слишком широко раскрыл, грубо говоря, рот. Тут можно поделить на некие частки эту прессовую конференцию. Вот что тычыцца палізняволеных. Лукашенко даволі цьмяна адказаў на пытанне, ці будуць яны вызвалены. Хутчэй сэнс быў такі, што адлігі не будзе. Як ён казаў, маі прыхільнікі, асабліва журналісты, не зразумеюць мяне, калі я пачну вызваляць вот гэтых палізняволеных. Ён спачатку адспрэчыў, што памілаванне адбываецца як некі элемент торгу з краінамі захаду, а потым прызнаў, што з ЗША ідуць некія закулісныя перамовы наконт вызвалення грамадзян ЗША ці грамадзян, якія нейкім чынам звязаны з ЗША. Было шмат пытанняў пра беларускія выбары, наколькі яны дэмакратычныя. Лукашенко тут таксама быў супярэчлівы. З аднаго боку ён казаў, што ўсё нармальна, а з іншага боку прызнаў, што так, у Беларусі такія выбары своеасаблівыя, не падобныя на выбары ў дэмакратычных краінах, але такая, маўляў, у нас традыцыя. У нас не прынята крытыкаваць уладу на гэтых выбарах. У нас усе кандыдаты, якія ішлі на выбары, не крытыкуюць дзейнага кіраўніка, бо вот у нас такая у нас краіна, такія у нас кандыдаты. Даволі жорстка крытыкаваў палітыку захаду. Прычым даволі рэзкіх словах, маўляў, пляваць я хацеў на тое, што скажа захад. Відаць, ён быў незадаволены тым, што заходнія палітыкі, заходнія інстытуцыі уже выказалі недавер гэтым выбарам, крытыку гэтых выбараў, непрызнанне гэтых выбараў. Што тычыцца новага амерыканскага прэзідэнта Дональда Трампа, то зноў жа Лукашенко быў супярэчлівы. З аднаго боку казаў, што ёсць пэўныя надзеі на некія перамены,
а з іншого боку критикував Дональда Трампа за ягоныя заявы, критикував Маска за ягоныя зігання, параўноўваў гэта з некімі нацысцкімі прыёмамі, нацысцкай ідэалогіяй. А асабліва жорстка Лукашенко прайшоўся па суседзях Беларусі, і асабліва резкая антипольская риторика была. О претензиях на Западную Беларусь, до Минска, Западную Украину уже начали говорить и прочее. То есть вам это первый вопрос. Зачем вам это имперство? Вы же понимаете, что вы у нас даже метра территории не получите. Это наша территория. Выкаціў супраць Польшы ўсе ранейшыя абвінавачванні, якія насамрэч не адпавядаюць рэальнасці. Напрыклад, тое, што Польша хоча захапіць заходнюю Беларусь і заходнюю Украіну. Што тычыцца пытання пра вайну в Украіне, зноў жа Лукашенко агучыў у значнай ступені пазіцыю Расіі, але казаў, што адзіныя міратворчыя сілы, якія могуць быць сапраўднымі міратворчымі, якія могуць быць размешчаны на мяжы паміж украінскімі і расійскімі вайскамі, это беларускія войскі. Але потым сказаў, што не, я не хацеў бы, каб беларускія войскі былі там, але калі моцна папросіць, то, маўляў, я і не супраць. У канцы французскі журналіст урэшце рэшт вывеў Лукашэнку з сябе. Ён разлаваўся, ён быў моцна раз'юшаны, бо пытанне тычылася апазіцыі. І мітынгу пратэсту ў Варшаве супраць беларускіх выбараў. Журналісты даўно заўважылі, што для Лукашэнкі гэта балючая тэма. Ён можа вялікую доўгую прэсавую канферэнцыю быць спакойным, разважлівым, нават жартаваць час ад часу, што ён рабіў. Але як толькі задаецца пытанне пра апазіцыю, ўсё у яго зрываецца голас, і ён пачынае выходзіць з сябе. Так адбылося і гэтым разам. Ён абвінаваціў французскага журналіста ў тое, што ён абманвае. А ў канцы канцоў увогуле намякнуў, што ў Беларусі пераследуюць родзічаў палітычных апанентаў. Вось, маўляў, тыя людзі, якія пратэстуюць у Варшаве, нашы разведчыкі ўсе іх сфотаграфуюць, іх вызначаць, і ім родзічам у Беларусі мала не пакажацца. І вось гэта ён прагаварыў, власна кажучы, перад журналістамі краін Захаду, краін Еўропы, што не ў лепшым выглядзе, скажам, паказвае яго, бо нават гледзячы ўласных інтарэсаў, мусіць, варта было б устрымацца ад такіх заяваў, хаця всем факты гэтыя вядомыя, тым не менш, фактычнае прызнанне перад замежнымі журналістамі, што ў Беларусі пераследуюць родзічаў палітычных апанентаў, гэта не дадае, скажем так, самому Лукашенку некого такого гуманного образу. Хотел спросить, эти выборы для вас последние или все-таки нет? Нет, я умирать не собираюсь. Вы это имели в виду? Нет, я имел в виду, то есть планируете ли вы участие? Я тоже сказал, как Качанова скажет, так и будет. Было некалькі пытанняў пра тое, ці збіраецца Лукашенко сыходзіць з палітыкі, ці збіраецца ён балатавацца яшчэ ў 30-м годзе, ці збіраецца ён пераемніка вылучаць. Лукашенко доўга разважаў на гэту тэму, казаў пра сваіх дзяцей. То он в страшном сне это себе представить не может уже сейчас, и ни один из моих сыновей. Поэтому, когда вы говорите, что я сказал, что будущая пятилетка, Кирилл, это пятилетка молодых людей. Я об этом сказал. И пришло время нам передать старшему поколению страну. Не только власть, я говорил о поколении, не о персоналиях, а вы мне сразу, кто это будет? Это будет новое поколение.
але так на пытанне і не адказаў. І гэта таксама зразумела, бо гэта для яго вельмі балючае пытанне, і казаць нешта пэўнае ён не мог, бо ён сам не ведае, што можа быць у 2030 годзе. Ну, і гэта лагічна, 5 гадоў наперадзе, тут шмат падзеяў адбываецца ў свеце, і мусіць, і праблемы з здароўем ёсць, і таму пытанне так і павісла ў паветры. Калі раней ён пэўна казаў, што ўсё, больш не буду балатавацца, то цяпер гэтае пытанне адкрытае.